открываючи новыя магчымасці. Камандзіры студатрадаў з усёй вобласці атрымалі пуцёўкі ў трэці працоўны семестр 2022 года. На прадпрыемствах і маладзёжных будоўлях ўжо працуюць больш за 100 чалавек. Магчымасць зарабіць маладым байцам сёлета адкрыла і наша вобласць. Працоўныя атрады з усёй Гомельскай вобласці сёння адправяцца на свае працоўныя месцы. Для многіх студэнтаў гэта свайго роду першы крок у дарослае жыццё. Больш за 1000 чалавек ўжо працуюць не толькі ў нашай рэспубліцы, але і за яе межамі. Геаграфія прадпрыемстваў, дзе можна зарабіць улетку, пашыраецца з кожным годам. Новыя праекты з'явіліся і ў нашай вобласці. Нашы байцы студэнцкіх атрядаў будуць участваць у трудавых рэспубліканскіх праектах, іменна Атлант, МАС, МТЗ. Также новае в этом 2022 году первы в Гомель области трудовой проект наш «Гомсельмаш». Ребята будут работать с июля месяца по август, то есть на протяжении 2 месяцев. Планируем туда трудоустроить более 100 бойцов. И это сварщики, фрезеровщики, то есть именно по направлению. Праца на прадпрыемстве адкрывае новыя магчымасці для студэнтаў тэхнічных спецыяльнасцяў, бо, як кажуць, лепш адзін раз убачыць. Я іду на Гомсельмаш, чтобы получить опыт и знания в работе. Решил пойти на завод, чтобы не терять время свободное, ну и заработать денег. Маладзёжная будоўля аб'яўлена і на тэрыторыі Гомельскай вобласці ў Добрушы. Студэнты дапамогуць падрыхтаваць горад да знакавай падзеі. В сентябре город Добруш встретит Республиканский день письменности, поэтому объявлена на территории города Добружа молодежная стройка областная. Ребята будут трудиться на благоустройство города Добруша. Новые бойцы студотрадов будут отправляться на працовные места на протягу всего лета. Колькость помощников у Добруши складе 60 человек. Студенческий отряд включает в себя 20 человек. Дети будут заниматься абсолютно разными видами деятельности. То есть это у нас как где-то покраска, где-то уборка, где-то подполка. Помощь ребят, учащихся учреждения образования, для нас очень важна и очень нужна для нашего района. Жадаючых працаваць улетку студэнтаў становіцца ўсё больш, бо гэта магчымасць не толькі зарабіць, але правесці час з карысцю і знайсці новых сяброў. Жанна Мініна, Ігар Марышчынка, Тэлерадыё, кампанія Гомель.